Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Арыштавалі шоумена Івана Вабішчэвіча, больш вядомага як дзядзя Ваня. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Пра затрыманне Вабішчэвіча стала вядома толькі цяпер, хаця яно адбылося яшчэ ў верасні. Пры гэтым, у чым канкрэтна абвінавачваюць спевака і дзе яго цяпер трымаюць, інфармацыі няма. Знаёмыя шоумена дапускаюць, што прычынай арышту маглі стаць альбо палітычныя, альбо грашовыя пытанні. Апошнія гады дзядзя Ваня жыў на дзве краіны – Беларусь і Расію. У апошні спевак будаваў музычную кар'еру. Лукашенко сабраў нараду па выбарах. Ён заклікаў сваіх прыхільнікаў не расслабляцца і рыхтавацца да правакацыі, што, на думку дыктатара, ужо рыхтуецца за мяжы. Мы проводим в Беларуси предвыборную кампанию для своего народа, и должны интересы наших людей быть поставлены во главу угла, а не так, как кто-то хочет там за границей. Гаворка падчас нарады ішла пра арганізацыю кампаніі. Лукашенко заклікаў стварыць незалежныя умовы для кандыдатаў і выбарчых камісіяў. Дыктатар нагадаў, што выбары ў Беларусі гэта свята, і варта не забываць пра буфет і музыку. Напярэдадні ЦВК зарэгістраваў 7 кандыдатаў на выбарах 2025. Акрамя Лукашэнкі гэта Олег Гайдукевіч, Александр Хіжняк, Вольга Чамаданова, Ганна Канапацкая, Сергей Бобрыкаў і Сергей Сыранкоў. Чарговы прыклад хлусні. Гэтак Міністэрства абароны Польшчы адрэагавала на абвінавачванні ў забойстве мігрантаў з боку следчага камітэту Беларусі. Ліст з польскай установы атрымалі журналісты Белсату. Гэта чарговы прыклад хлусні, якая з'яўляецца ў медыйным асяроддзі і скіраваная непасрэдна супраць Польшчы. Вайскоўцы, прызначаныя для аказання дапамогі органам памежнай службы ў ахове дзяржаўнай мяжы, дзеюць у адпаведнасці з дзейнымі нормамі нацыянальнага і міжнароднага права. Доказам для абвінавачвання Польшчы ў забойстве мігрантаў для следчага камітэту Беларусі сталі паказанні польскага вайскоўца Эміля Чэчкі, які збег у Беларусь. Маўляў, ён асабіста прымаў удзел і быў відавочцам як мінімум 241 забойства. У США абвясцілі першыя вынікі прэзідэнцкай гонкі. Жыхары Дысквіл ноччу аддалі па 3 галасы за кожнага з кандыдатаў – Камалу Хэрыс і Дональда Трампа. Традыцыя, паводле якой выбарчы ўчастак у Дысквіл ноччу адкрываецца ў поўнач, зарадзілася яшчэ ў 1960 годзе. Сёлета ў горадзе было 6 выбарнікаў, а таму галасаванне завяршылася праз некалькі хвілінаў пасля пачатку. Паводле вынікаў фінальнага перадвыбарчага апытання ад Нью-Йорк Таймс, дэмакратка Камала Хэрыс нязначна апераджае рэспубліканца Дональда Трампа. Гэтак за Хэрыс выказаліся 49% выбарнікаў, тады як за Трампа 48%. Выбары ў США пройдуць 5 лістапада. Канчатковыя вынікі галасавання стануць вядомыя наступным днём. Чарга на выезд з Беларусі ў Польшчу зноў расце. Цяпер у ёй больш за 1000 легкавікоў. Станам на раніцу на памежным пераходзе Берасці стаіць 1186 машынаў і больш за 50 аўтобусаў. Учора на гэты самы час у чарзе чакала 700 легкавікоў і 22 аўтобусы. Пры гэтым на літоўскай ці латвійскай мяжы чэргаў няма. З 1 кастрычніка дзее новая схема мінання мяжы. Згодна з ёй пасля рэгістрацыі кіроўцы могуць выязджаць з зоны чакання і сачыць за сваёй чаргой у рэжыме онлайн на сайце Белтмедсервіс. Пры гэтым ад моманту рэгістрацыі да заезду на прапускны пункт можа прайсці больш за 2 сотняў. За распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў судзяць педагогаў. Працэсы прайшлі ў Лёзні і Воршы. Гэтак пад рэпрэсіі трапіла жыхарка Воршы Наталія Сізінцева, настаўніца гісторыі і грамадзянства, вядомая тым, што рыхтуе выпускнікоў-стабальнікаў і пераможцаў рэспубліканскіх алімпіядаў. Аналагічны працэс паводле віцебскіх праваабаронцаў прайшоў над выхавальніцай групы падоўжанага дня Галіны Красавінай у Лёзні. Пры гэтым выракі ні ў адной, ні ў другой справе невядомыя. У Гомлі не хапае дактароў-анколагаў, тады як пацыентаў з ракавымі захворваннямі стала больш. Гэта вынікае са справаздачы Міністэрства здароўя за 2023 год. Дакумент прааналізавала выданне «Флагшток». Паводле статыстыкі, летась гомельцы наведалі анколагаў больш за 195 тысяч разоў, што на 6% болей, чым пазалетась. На 5% павялічылася і колькасць пацыентаў, якія прайшлі лячэнне. Пры гэтым адзначаецца, што гомельскі клінічны анкалагічны дыспансер найгорш з усіх абласных установаў укамплектаваны спецыялістамі. Праблему недахопу кадраў спрабуюць пераадолець дадатковай занятасцю дактароў. Гэтак у сярэднім анколаг у гэтым дыспансеры працуе на 1,4 стаўкі.
У Барановичах адбылася авария з удзелам двух легкавікоў. У выніку сутыкнення адна з машынаў перакулілася. Пацярпелі трое асобаў. Паводле берасцейскага ўпраўлення ўнутраных спраў 52-гадовая кіроўца Volkswagena на скрыжаванні вуліцы Менскай і праспекту Савецкага не саступіла дарогу аўтамабілю Audi, які рушыў сустрэчнай паласой. Ад удару Volkswagen перакуліўся. У выніку здарэння 27-гадовага кіроўцу Audi і пасажырку, а таксама пасажыра Volkswagena шпіталізавалі. У якім стане кіроўца Volkswagena не паведамляецца. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна, а таксама чытаць Белсат у Telegram. QR-коды на вашых экранах. Усяго вам добрага і беражыце сябе.